У Гомелі стартавала акція «Бяспечнае лета». Спеціалісты асвода праводзяць сустрэчы з працоўнымі і навучальнымі калектывамі. Супрацоўнікі выратавальнай станцыі «Заходняя» правялі лекцыю па правілах бяспекі на вадзе і майстар-клас па выратаванні. На мерапрыемстве сабраліся замежныя студэнты тэхнічнага ўніверсітэта імя Сухога. Гэтыя маладыя людзі ў зоне рызыкі. Яны не ведаюць, як звярнуцца за дапамогай пры надзвычайнай сітуацыі. Мерапрыемствы ў рамках акцыі «Бяспечнае лета» запланаваны на працягу усяго купальнага сезону. Обучаем население, то есть сейчас мы набираем со стороны школы учеников, которых будем обучать на матросов-спасателей, чтобы они имели навыки то есть, по медицине, по правилам спасения утопающего, то есть гребли на лодках и так далее. Также мы проводим экскурсии, проводим теоретические, практические занятия со всем населением. То есть это не только школьники, не только несовершеннолетние, а также рабочие коллективы.